Ініцыятыва Мальдзіс святкуе год свайго існавання ды падводзіць вынікі, што ўдалося зрабіць за гэты час. У Варшаве ў музеі вольнай Беларусі маштабная імпрэза. Давайте разам паглядзім, чым можа пахваліцца праект па вяртанні беларускай гістарычнай спадчыны. У апошнія часы людзі самі нават дасылаюць інфармацыю пра тое, што там ці там адбываецца нейкі аукцыён, і вось і там ёсць нейкі беларускі артефакт. За год ініцыятыва Мальдзіс знайшла і выкупіла 5 беларускіх гістарычных артефактаў. Пачалося ўсё з экземпляру 3-го статуту Вялікага княства Літоўскага. Затым былі набытыя радзівілаўская мапа ВКЛ і мапа аўтарства Яна Няпрэцкага, ды выданне жазло кіравання Сімеона Полацкага. Фактычна першая навуковая карта нашай краіны. Кожны артефакт мы дэкларуем намер свой адправіць іх у Беларусь. Ну вось у прыватнасці за мною стаіць, вы бачыце, радзівілаўская карта, мы яе плануем накіраваць у Нясвіж, у палац Нясвіжскі, бо, наколькі я ведаю, там такой карты, на жаль, няма. Апошнім жа публічным здабыткам стала франкамоўнае выданне «Вялікае майстэрства артылерыі» Казіміра Семяновіча. Першы, хто сфармуляваў ідэю трохступеньчатай ракеты, сфармуляваў ідэю крылатай ракеты.